Іван Меліш сустрэў вялікую айчынную вайну ў Карпатах пры самай граніцы, адступаючы ўдзельнічаў у кровапралітных баях. Летам 1942 года ў баі пад Ростовам быў цяжка паранены. Я быў сведкам і ўдзельнікам такіх падзей, якія палілі душу маю. Асабісты вопыт, здабыты ў акопах вайны, вызначыў шлях Мележа ў літаратуру, акрэсліў адну з галоўных тэм яго творчасці. Герой 40-х гадоў паўставаў перад Мележам найперш у абліччы воіна-вызваліцеля. Таму пісьменнік звярнуўся да формы нарыса, якая дазваляла яму спалучыць дакладнасць факта з напалам публіцыстычнага вобраза. У 1947 годзе Іван Меліш напісаў нарыс «Дарогі на ўсход і на захад». Галоўны герой – Сцяпан Шутаў, камандзір танкавай брыгады, двойчы герой Савецкага Саюза. Нарыс «Дарогі на ўсход і на захад» знайшоў свой працяг у першым буйным творы Івана Меліша «Мінскі напрамак». Героі першага плана – танкісты, а вобраз Сцяпана Шутава у поўнай меры стаў прататыпам Аляксея Лагуновіча, аднаго з галоўных герояў рамана. Над раманам пісьменнік пачаў працаваць увосень 1947 года. Нарэшце я пераадолеў сумненні і адважыўся ўзяцца за кнігу, якая даўно хвалявала, трывожыла і клікала мяне. Так я пачаў пісаць «Мінскі напрамак». З вялікім хваляваннем і адданасцю пісаў я свой раман. 5 гадоў працягвалася гэтае нецярплівае, ліхаманкавае гарэнне. Я жыў сваёй кнігай днём і ноччу. У мінулым годзе мной напісана першая кніга рамана «Мінскі напрамак». У гэтым годзе я завяршу другую кнігу рамана. Раман «Мінскі напрамак» прысвечаны заключнаму этапу айчыннай вайны ў вызваленні Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Галоўны поспех пісьменніка – вобраз камандуючага трэцім беларускім фронтам генерала Чарняхоўскага, над якім Меліш шмат і ўпарта працаваў, збіраў архіўныя матэрыялы, уносячы змены ў кожнае новае выданне. Вельмі цяжка было пісаць вобраз камандуючага фронтам Чарняхоўскага. Без яго не хапала ў творы вельмі важнай дзеючай асобы, якая вызначала рух многіх падзей. Кніга паказвае розныя бакі вайны на працягу 4 месяцаў. Кажуць, наступленне ўжо 3 дні як пачалося. Чуў я, што Ракасоўскі, значыць, заняў Магілёў і Жлобін. Толькі гэта пакуль трымаюць у сакрэце. Гэта кніга пра нашу перамогу ў Беларусі, пра вызваленчую бітву за беларускую зямлю ў 1944 годзе. Гэта кніга, па задуме, пра веліч народнага подзвігу.